У Беларусі ўзмоцнена дзяржпатрымка дзяцей-сірот і шматдзетных сем'яў у вырашэнні жыллёвага пытання. А вось сем'ям, дзе ўсе працаздольныя члены не занятыя ў эканоміцы, у дзяржаўнай падтрымцы пры будаўніцтве жылля адмовяць. Адпаведныя указы падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка. Для дзяцей-сірот павялічаны памер субсідыі на пагашэнне асноўнага доўгу па камерцыйным крэдыце з 35 да 50%. Акрамя таго, палову доўгу безвыплатна пагасяць сем'ям, якія выхоўваюць дзяцей-інвалідаў. А калі такая сям'я яшчэ і шматдзетная, яна атрымае першачарговае права на атрыманне дзяржпадтрымкі. Тым жа грамадзянам, хто не заняты ў эканоміцы і трапіў у базу дадзеных непрацуючых, у дзяржпадтрымцы будзе адмоўлена. Пры гэтым указам прадугледжана магчымасць для працаздольных членаў сям'і знайсці працу і такім чынам вярнуць права на атрыманне дзяржаўнай падтрымкі. Гэтае правіла запрацуе з 1 сакавіка.